эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Прэм'ер Латвіі са шматабяцальным візітам у Беларусі. Думаете, на английском вас лучше понять, чем на русском? Ці знайшлі бакі агульную мову? Беларусы сядаюць на новыя аўтамабілі. Модель нравится и цены, как бы этот самый кредит, я слышала, там дают. Белджы хваліцца добрымі продажамі. У канкурэнтаў жа сітуацыя яшчэ лепшая. Багацеем, сцвярджае Белстат. Ці заўважылі беларусы рост доходаў? Все как было, как в прошлом году, так и в этом. Нафтавае пытанне нумар 1 на парадку дня. У Маскве сёння віцэ-прэм'еры Беларусі ды Расіі абмяркоўвалі ўзаемадзеянне ў нафтавай сферы. У Менску ж кіраўніцтва нашай краіны шукала альтэрнатыву супрацы з Расіяй. Пра гэта вялося на перамовах паміж кіраўніком Беларусі і прэм'ер-міністрам Латвіі. Але ці зможа Рыга забяспечыць гэткую альтэрнатыву? Разбіралася Юлія Лабанова. Чэмпіянат свету па хакеі 2021 – агульны гандаль, але перадусім пастаўкі нафты. Гэта кіраўніцтва Беларусі абмеркавала з латвійскім прэм'ерам Крыш'янісам Карыншам, што сёння прыбыў у Менск. Што датычыць практычных пытанняў і пытанняў дзелавой супрацы, бізнесу і гандлю, латвійскі ўрад нядаўна змяніў рэгламент кіравання партоў, і цяпер іх кіраванне цалкам застаецца пад кантролем цэнтральнага ўраду. Гатовасць пастаўляць нафту ў Беларусь са сваіх партоў Латвія агучыла яшчэ напярэдадні візіту. Калі Беларусь разаслала прапанову аб пакупках прадпрыемствам Украіны, Польшчы, Казахстану, Азербайджану і краінам Балтыі. Палітычны сэнс такіх альтэрнатыўных паставак і ўзаемасувязяў, якія складваюцца праз іх, для Беларусі стратэгічна вельмі цікавы, а для Расіі стратэгічна вельмі небяспечны. Але пытанне тут узнікае з тым, што Беларусь прызвычаілася карыстацца таннай расійскай нафтай, а не працаваць з пастаўкамі нафты па сусветных коштах. Альтэрнатыва можа аднавіць для Беларусі балтыйска-чарнаморскі шлях, адзначае палітолог Андрэй Ягораў. Аднак праца з сусветнымі коштамі на нафту адаб'ецца на павышэнне цаны нафтапрадуктаў. Да таго ж Крыш'яніс Карынш пацвердзіў гатовасць экспарту з латвійскіх партоў у Беларусь выключна чыгункай. Альтэрнатыва – это заўсёды добра. Але калі гэта будуць пастаўкі па чыгунцы, невялікія аб'ёмы, то гэта не сур'ёзная пакуль што альтэрнатыва. Больш сур'ёзная альтэрнатыва – гэта пастаўкі па трубе. Гэта больш танныя пастаўкі. Гэтак даставіць чыгункай тэхнічна можна не больш за 2-3 мільёны тонаў нафты на год, адзначаюць адмыслоўцы ў транспартавай галіне. Беларусі ж патрэбна экспартаваць у разы больш, каля 20 мільёнаў тоннаў на год, для працы нафтаперапрацоўваючых заводаў на поўную магутнасць. Да таго ж такі шлях даражэйшы. Кожны этап фрахту, марской дастаўкі ў порт, загрузкі ў цыстэрны ды транспартаванне чыгункай абыдзецца ў дзясятак еўраў за тонну сыравіны. Ёсць магчымасць тэарэтычна, патэнцыйна паставак і па трубе праз Латвію. Сёння гаворкі аб гэтым няма. Чаму? Таму што уласнікам гэтай трубы з'яўляецца расійская кампанія, і там працягваецца судовы спор, быццам бы кропка яшчэ не пастаўлена. Акурат цяпер расійская кампанія аспрэчвае рашэнне Вярхоўнага суда Латвіі, што запампаваная тэхнічная сыравіна ў нафтаправодзе належыць Беларусі. Апроч гэтага труба ў кірунку Латвіі пустуе з 2003 года, таму пакуль невядома, ці магчымы будзе рэверс сыравіны без усталявання дадатковых помпавых станцыяў. Юлія Лабанова, Белсат. Следчы камітэт аднавіў следства ў справе знікнення ў 99 годзе палітыка Віктара Ганчара і бізнесоўца Анатоля Красоўскага. Гэта сталася пасля апублікаванага Deutsche Welle фільму з прызнаннем былога бойца СОБРу Юрыя Гараўскага. Они в очередной раз замылят всем глаза, и никакого расследования, никакого продвижения к полному и правильному рассмотрению этих дел не будет. Пока белорусские власти у нас сами понимают, что они в дерьме сидят по этому делу.
Папярэдняе следства ў справах аб выкраданні ганчара і Красоўскага прыпынілі год таму. Пасля таго, як Юрый Гараўскі заявіў, што быў байцом СОБРу і ўдзельнічаў у выкраданні і забойстве апазіцыйных палітыкаў, жонка Красоўскага падала хадайніцтва пра аднаўленне папярэдняга следства. З адказу следчага камітэту вынікае, што расследаванне аднавілі. Следчыя правераць факты, выкладзеныя Гараўскім. Беларусы сядаюць на новыя дарагія аўты. Аўтазавод «BLG» пахваліўся тым, што па выніках года выйшаў на рэнтабельнасць 5%. Але нягледзячы на тое, што аўтамабілі «Джылі» набываюць усё больш ахвотна, дзякуючы льготным крэдытам, народнымі аўтамі яны пакуль не сталі. Чаму, распавядзе Яраслаў Сцешак. За 19 год беларусы набылі больш новых аўтамабіляў, чым у папярэднія гады. Ажно 64,5 тысячы машынаў. Рынак расце. Хаця, як адзначае старшыня беларускай аўтамабільнай асацыяцыі, у асноўным гэта грошы адкладзеныя на потым у цяжкія 14, 15 і 16 гады. Сярод лідараў у колькасці продажаў танны расійскі седан «Лада Веста», седан Volkswagen Polo, таксама расійскай зборкі, і айчынны кросовер «Джили Атлас», які збіраюць паджодзіна з китайских комплектующих, больше за 3000 за год. Удивительные продажи Geely Atlas, потому что эта машина не дешевая, она дороже, чем Vesta и Polo седан, но тем не менее впечатляющие объемы продаж, третье место. Агулам завод BLG летась продал больше за 20 тысяч автомобилей у Беларуси до России. По деньгам это, я сказал, где-то примерно 250 миллионов долларов. Это то, что объем продаж, который у нас за 2019 год. И это позволило нам выйти на рентабельность 5%. У лістападзе 17-го, калі Александр Лукашенко ездзіў на BLG націскаць сімвалічную кнопку «Пуск», ён патрабаваў прадаваць прынамсі 35 тысячаў за год. Иначе завод, цитата, «застанецца дарагой цацкай». Ну, хотя бы 60 тысяч автомобилей продавать на внутреннем и внешнем рынках. Это небольшое количество. Пакуль BLG прадае утрая менш, але, як тлумачыць Геннадзь Свідерскі, кампенсуе выдаткі больш дарагой камплектацыяй. Прытым абсалютная большасць айчынных кліентаў скарысталася льготнымі крэдытамі, кампенсаванымі дзяржавай. І ў 2020 годзе гэтыя крэдытныя праграмы застануцца, каб утрымаць цікавасць беларусаў да маркі. Але зрабіць сапраўды народны аўтамабіль у BLG пакуль не выйшла. Все будет зависеть от того, насколько широко будет представлена эта марка в сегменте бюджетных седанов. Тут беларускі рынок упэўнена захоплівае расійская «Лада Веста» з больш прывабнымі крэдытамі ды коштам. Мы тут пытались такси, пытались... Ну, в общем, короче говоря, есть рыночные механизмы, которыми мы должны еще включить для того, чтобы... ворваться в эту тройку. А чтоб выбрали сами покупники замежную «Ладу» ці айчынны «Джили», мы спытали магилёўцаў. Жили однозначно. Почему? Не знаю, модель нравится и цены, как бы этот самый кредит, я слышала, там дают. Расход этого автомобиля для просто своих зарплат не потянешь. По 12 литров этот автомобиль ест, а по «Ладе», по «Ладе» там качество сборки вообще. Если из двух этих автомобилей выбирать, то, наверное, «Ладу». Потому что как бы сервис более распространенный. С запчастями проблем как бы нету. А «Джили» еще как бы сырая. Ни «Джили», ни «Лада». «Джили» еще не прошли, как говорится, свои полные испытания. Ну, а «Лада» есть «Лада». Як тлумачаць адмыслоўцы, прыгнаць танны нямецкі або французскі аўтамабіль цяпер беларусам не па кішэні з прычыны высокага мыта і збораў. Затое льготныя крэдыты і лізінгавыя праграмы, кампенсаваныя дзяржавай, перацягнулі аматараў еўрапейскага БУ на новыя беларускія і расійскія аўты. Яраслаў Сцешак, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі. Ні дня без штрафаў для тых, хто публічна выказаў любоў да радзімы. Суд чыгуначнага раёну Віцебску пакараў сёння яшчэ двух удзельнікаў акцыі за незалежнасць. На 648 рублёў аштрафавалі Наталю Трошчанку. 594 рублі штрафу прысудзілі Юрыю Маскову. Іх абвінавацілі ў парушэнні заканадаўства аб масавых мерапрыемствах. Справы разглядаліся ў судзе чыгуначнага раёну Віцебску. Суддзі Алена Грабянчук і Святлана Варатынская. Акцыя ў падтрымку незалежнасці адбылася на Віцебскай плошчы Перамогі 29 снежня. Удзел у ёй бралі 1,5 дзесятка актывістаў.
Цяпер ужо афіцыйна. Пуцін прызначыў Медведзева намеснікам старшыні Савету бяспекі, а Мішусціна кіраўніком ураду. Пра гэта ды іншыя навіны замежжа Кірыл Смяглікаў. Учора малавядомы чалавек з ураду, а сёння Михаил Мишустин – новый премьер России. Хочу еще раз поблагодарить президента Российской Федерации за доверие, вас за поддержку, за то, что сегодня мы очень серьезно, детально обсудили все те направления, которые вас волнуют. Мишустину 53 гады, і паводле адукацыі ён інжынер-сістэматэхнік, а апошнія гады чыноўнік узначальваў Федэральную падатковую службу России. Больш за ўсё Мишустин запомніўся, калі ў мінулым годзе прадэманстраваў створаную ягоным ведомствам сістэму, якая збірае ўсю фінансавую інфармацыю з онлайн-касаў па ўсёй России ў рэжыме рэальнага часу. Прэм'ер ужо заявіў, што працягне кірунак агульнага алічбавання фінансавага і падатковага сектору эканомікі. Мишустин уваходзіць у аглядальны совет хоккейнага клубу ЦСКА і гуляе ў хоккей разам з Владимиром Путиным. Фонд барацьбы з карупцыяй высветліў, што жонка прэм'ера Уладлена за апошнія 9 гадоў зарабіла амаль 800 мільёнаў рублёў, што ў эквіваленце 13 мільёнаў долараў. Аднак звестак пра тое, адкуль у жонкі настолькі паспяховы бізнес фонду барацьбы з карупцыяй пакуль высветліць не ўдалося. Президент США Дональд Трамп і віцэ-прэм'ер Китая Лю Хэ падпісалі першы дакумент у межах гандлёвага пагаднення паміж краінамі. Паводле яго, Кітай цягам 2 гадоў павінен набыць у США сельскагаспадарчай ды іншай прадукцыі на 200 мільярдаў долараў. Дзякуючы угодзе, Вашынгтон адмяняе запланаванае падвышэнне мыта на кітайскія тавары. Гэта толькі першы этап угоды, і ранейшыя мыта застаюцца ў сіле да падпісання наступных дакументаў і яе закрыцця. Гандлёвая вайна паміж Кітаем і США распачалася ў 2018 годзе. Пасля таго, як Трамп увёў мыта на імпартаваныя тавары з Китаю, уключаючы электроніку і цацкі. Вашынгтон лічыць, што кітайскія вытворцы карыстаюцца адкрытасцю рынкаў США і падрываюць пазіцыі амерыканскіх канкурэнтаў. Апроч таго, амерыканскі бок абвінавачвае кітайскія кампаніі ў крадзяжы тэхналогіяў. Турцыя скіруе войскі ў Лівію, каб падтрымаць легітымнасць ураду ў Трыполі. Пра гэта заявіў прэзідэнт краіны Раджэп Эрдаган. Таксама паводле яго цяпер будзе незаконна шукаць нафту і будаваць нафтаправод паміж берагамі Лівіі ды Турцыі ў міжземным моры. На пачатку студзеня гэтага года парламент Турцыі падтрымаў адпраўку турэцкіх войскаў у Лівію. Паводле прынятага дакумента фармальная нагода прысутнасці войскаў абарона ураду нацыянальнага адзінства на чале з Фаізам Сараджанам, на які цісне апазіцыйная ливийское национальное войско под кіраўніцтвам апальнага генерала Халифа Фахтара. Віцэ-прэзідэнт Бразіліі Гамілтун Мауран у сераду 15 студзеня адкрыў новую антарктычную базу коштам у 100 мільёнаў долараў, якую пабудавала кітайская кампанія CEIEC наўзамен старой станцыі, знішчанай у вогнішчы амаль 7 гадоў таму. Новы аб'ект плошчай 4500 квадратных метраў, мае 17 лабараторыяў, верталётную пляцоўку і разлічаны на працу 65 чалавек. Гонку за Антарктыку Бразілія распачала яшчэ ў 82 годзе, калі ўпершыню здзейсніла туды экспедыцыю на набытым дацкім вайсковым караблі. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Не знойдзеныя і дагэтуль не пакараныя працаўнікі лідскага прадпрыемства, што на вяроўках цягнулі за аўтам карову на забой. Сітуацыя ўразіла інтэрнаўтаў. Адмыслоўцы ж кажуць, што гэткае абыходжанне жывёлінамі звычайная з'ява. А што пра гэта кажа закон? І ці адбіваецца на якасці ежы гэткая жывёлагадоўля? Разбіралася Алена Дубовік. На шумелую гісторыю з Ліды, дзе карову на забой цягнулі прывязаную за нагу па зямлі, актыўна абмяркоўвалі галоўныя медыа ды сацсеткі. Але ці выключная гэтая гісторыя, ці яна больш падобная да сістэмы? Артём 10 гадоў працуе ветэрынарам у сельскай гаспадарцы. Ён ведае ў тым ліку і пра забой жывёлы. Сітуацыя, што адбылася ў Лідзе, паводле яго, немагчымая на вялікім мясакамбінаце. Там все условия есть. Причем для безболезненного ее убоя, то есть, чтобы она там не мучилась, не страдала, эта корова, то есть электрошокером оглушили, то есть убили и все. Все это аккуратно. А вот мы в таких организациях а-ля вот этого Лидского, нет у них условий таких. Поэтому пришлось вот так. Асноўную прычыною, што прыводзіць да такіх сітуацыяў, становіцца абыякавае стаўленне да жывёлы яшчэ на стадыі яе гадавання. Не соблюдаются даже элементарные требования технологических регламентов.
Ни по заготовке кормов, ни по кормлению, ни по содержанию, ни по доению. І калі сёння чарговая карова зломіць на ферме нагу, яе каўшом пагрузіць у цяжкавік, а на мясакамбінаце выгрузіць з дапамогаю лябёдкі. Гарантыяў, што яна не выпадзе з машыны і яе не давядзецца цягнуць па зямлі, ніякіх. Если лечение или там помощь этой корове будет превышать стоимость этой коровы, вопрос, надо ли оно. Мікалай Лысянкоў – адзін з тых, хто распрацоўвае закон аб абароне жывёлы. І важны акцэнт у законе робіцца менавіта на стаўленні да сельскагаспадарчых жывёлінаў. Я вам скажу, у нас нету законодательств, которые регламентируют именно моральный подход к животному, к произведению убоя с моральной точки зрения. Каждый мясокомбинат для себя вырабатывает свои нормы. Но в то же время по закону есть у нас санитарные нормы убоя животных. И вот из-за этих санитарных норм убоя, да, зачастую приходится поступать негуманно с животными. Выразна распрацаваныя правілы гадоўлі і забою жывёлы маглі б палепшыць сітуацыю. Я считаю, должен быть закон, который регламентирует правила убоя, возможно, даже мобильные какие-то убойные пункты должны быть. Если животное там пострадало на пастбище, где-то недоступном для мясокомбината месте, вот та же корова, которая лежала в Лидском мясокомбинате, да, на площадке, ее там нельзя было произвести убой по санитарным нормам. Па факце, які адбыўся ў Лідзе, міліцыя ладзіць правяранне. Калі вінаватых знойдуць, ім пагражае толькі штраф. Алена Дубовік, Белсат. Найноўшыя звесткі ад Нацыянальнага статыстычнага камітэту. Валавы ўнутраны прадукт вырас летась крыху больш як на 1%. Пры гэтым даходы насельніцтва ажно на 6%. Ці адчулі беларусы, што сталі багацейшыя? Чым год таму? Мы запыталіся у жыхароў Мінску. Все как было, как в прошлом году, так и в этом. Они как были, так и остались на одном же месте. Не знаю, у кого растут. Апошнім часом трохи подросли. Остались на том же уровне. Даже если чуть выросли, то и цены тоже выросли. Так, чтобы глобально выросли, нет, на эти деньги можно особо не рассчитывать. Рублей, может, на 20, может, больше. Мои доходы снизились. И доходы, наверное, цены повысились. Жаловаться могут все. Но и также, мне кажется, все могут зарабатывать. Мой заробок не такі вялікі, каб я ўвогуле разумеў, там, павялічваецца, не павялічваецца. Точно, наверное, остались прежними. Увеличились только расходы. Выросли реально. Немного поднялись, но, не знаю, 30% не считал. Я мама в декрете, мои доходы как были, такие остались. Што абуджаюць у нас, аточаных гаджетамі ды смартфонамі, старыя народныя песні. Усё часцей пра гэта задумваюцца творцы. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі запрашае на спектакль «Шлюб з ветрам», які трэба і глядзець, і слухаць. На прэм'еры пабывала Александра Дорская. Кожны спектакль рэжысёра Яўгена Карняга – гэта нешта незвычайнае. Гэта заўжды эксперымент і вусцішная прыгажосць. У новай пастаноўцы «Шлюб з ветрам» акторы не гавораць, яны спяваюць. Майстра пластычных відовішчаў Карнях стварыў спектакль выключна з народных песень, якія перанёс на сучаснае вяселле. Госці ў пінжаках і кактэйльных сукенках крычаць горка і здымаюць селфі. А вецер часу прыносіць галасы зніклых вёсак, бабуліны спевы, магічныя галашэнні, якія рэзануюць з нашай падсвядомасцю. Это что-то такое сакральное и что-то такое до глубины души знакомое каждому человеку. Здесь срабатывает какая-то эмоциональная память, какая-то чувственность. И поэтому, собственно, вот столько эмоций получаешь. И да, и страшно иногда, и узнаваемо, и смешно. Вядомая як рэжысёрка Катя Аверкова стварыла аранжыроўкі да песень, а візуальная прыгажосць і трукі заслуга мастачкі Тацяны Нарсісян, з якой Карнях працуе ўжо шмат гадоў. Акторам жа давялося практыкаваць вакал. Спевы рэпетавалі больш за 2 месяцы. Для Тацяны Мархель гэта родная стыхія. Народная артыстка грае свякроўку, вобраз якой у песнях часты і пазнавальны. Сюжэты народных песень сапраўды вечныя. Жаданне дзяўчат выйсці замуж, суперніцтва свякроўкі з нявесткай, апантаная любоў маці да сына, якая робіць з мужчыны дарослае дзіця. Але шлюб з ветрам можна ўспрымаць яшчэ шырэй. Гэта нейкая агульная гісторыя нашай краіны, нашай мовы.
Эксперыментатар і шукальнік Яўген Карнях рэдкі госць на дзяржаўнай сцэне. Але ў РТБД ўжо 2 ягоныя пастаноўкі. Скандальны бетон дагэтуль праз 3 гады пасля прэм'еры збірае аншлагі. Шлюб з ветрам мае стаць не менш знакавым. Александра Дорская, Белсад. У надвор'і вецер асаблівых зменаў не прынясе. Каляндарная палова зімы. А традыцыйных для гэтага часу маразоў на вадохрышча няма і бліжэйшымі днямі не будзе. Тэмпературныя паказнікі пабачым ужо зараз на нашай мапе. Я ж на гэтым развітваюся да заўтра. Усяго вам самага добрага.